Бярэцкі кансервава-гароднінна-сушыльны камбінат працуе з 1955 года. Сёння ён адно з вядучых у краіне прадпрыемстваў па вытворчасці дзіцячага харчавання на плодагародніннай аснове ў шкляной і гнуткай упакоўцы. У асартыменце 150 найменняў прадукцыі, аб'ём жа вытворчасці каля 4000 тонн у год. Якаснае харчаванне добра вядома на айчынным рынку, а за 5 месяцаў бягучага года экспарт прадукцыі ў грашовым эквіваленце склаў больш за $3 мільёны. На прадпрыемстве працуюць каля 200 чалавек. Сярэдняя зарплата вышэй 900 рублёў, а ў бліжэйшай перспектыве мяркуюць перайсці мяжу ў 1000 рублёў. Сваёй паспяховасці, кажуць, тут прадпрыемства шмат чым абавязана моцнай падтрымцы дзяржавы. На сегодняшний день мы модернизировались, практически мы взяли кредит, и государство нам уплатило часть кредитных средств и процентов по пользованию кредитом, что составило в прошлом месяце нам выделили 400 тысяч с концерна «Белгоспищепром» на погашение кредитных средств. Это значительная лепта в нашу финансовую и экономическую деятельность предприятия. Узмацніць вытворчасць і ўдасканаліць якасць прадукцыі дазволіла ўвядзенне сучаснага абсталявання, якое адпавядае айчынным і міжнародным тэхнічным і санітарна-гігіенічным стандартам. З 2019 года тут працуе новы тэхналагічны комплекс па вытворчасці дзіцячага харчавання ў шкляной ёмістасці. Мы увеличили мощности на производительность 7000 в час. То есть мы сразу увеличили свое на 1000. У нас громадная техническая база, мы выполняем все планы полностью, которые нам доводят и которые мы сами для себя планируем. На сустрэчы з калектывам Анатолій заўважыў, што па аб'ектыўных прычынах, звязаных з эпідсітуацыяй, рэгіён недаатрымаў у бюджэце каля 100 мільёнаў рублёў. Але найбольш значныя сацыяльныя накірункі будуць карыстацца дзяржаўнай падтрымкай у належным аб'ёме. У тым ліку льготныя падаткавыя выплаты ў вытворчасці дзіцячага харчавання. Дзякуючы гэтаму 370 тысяч беларускіх рублёў прадпрыемства зможа накіраваць на ўдасканаленне прадукцыі для самых маленькіх жыхароў. То, что касается льгот и так далее, здесь осторожно подходит, внимательно. Но вместе с тем детское питание – это та номенклатура, которая, конечно, важна и для нас, и для экспорта. Поэтому мы будем поддерживать 100%. Падчас сустрэчы супрацоўнікі звярнуліся да кіраўніка вобласці з сацыяльна значнымі пытаннямі. Напрыклад, маладую маці хвалявала праблема пабудовы новых дзіцячых садкоў. Наш город растет, наш город развивается. Хотелось бы, конечно, видеть новый сад. И, как мне сказали, это будет в перспективе, конечно, какой-то встроенный сад, многоквартирные дома. Но как бы в перспективе что-то должно бы появиться, и мы этому рады. И, конечно, это будет здорово. Таксама падчас сустрэчы Анатолій абмеркаваў з кіраўніцтвам камбіната магчымасць увядзення ў вытворчасць паўднёвых культур, напрыклад, кавуноў і абрыкосаў, для вырошчвання якіх ёсць належныя умовы ў Брэсцкай вобласці. А на самім прадпрыемстве плануюць дадаць другую лінію па разліву дзіцячага харчавання ў гнуткай упакоўцы. Мадэрнізацыя мяркуецца на 2021 год. Вераніка Якавец, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».